ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Пане, успомни про заповед свой, и николи не забывай про житье убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою, и выслухай просьбы тых, хто шукає Тебе. Этими словами антифоною на уваход розпочинаємо святую мшу, переживаючи 19-ту звичайну неділю. Так само у нашій супольності вітаємо батьків і хресних. Эту найсвятейшую ахвяру адпраўляю ў інтэнцыі памерлага Яна Рублеўскага у першую гадавіну пасля яго смерці, просячы для яго ласку жыцця вечнага. Вітаючы дарагіх бацькоў і хресных, якія сёння прынеслі да супольнасці, каб далучыць сваё дзіця. Таксама бацькі дзякуюць за атрыманыя ласкі і менавіта молімся таксама за бацьку гэтага дзіцяці, за Антонія Сокала, які хочам падзякаваць Пану Богу, Маці Божай, за атрыманыя ласкі, асабліва за пражытыя свае 35 год жыцця, просячы аб далейшым Божым благаслаўленні, апекі Маці Божай, ласцы здароўя для яго, таксама яго блізкіх, для сям'і. Таму на пачатку, дарагія бацькі, пытаюся у вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці. Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Сафіі? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Jesús Христос? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Сафія, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыстазбаўца цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вышыня Богу, а за зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, паслаўляем Цябе. Дякуем Цябе, вялікай хвалы Тваёй, Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ojcze всемогутны, Пане Сыне Одинародны, Jesús Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отця, які бяреш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Які бяреш на себе грахи світу, прийми моління наше. Які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Jesús Христе, з Духом Святим, ухвалим Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, навученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, как мы могли отрымать обязанную спадщину. Праз Пана нашего Jesúsa Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Володарства. У тие дні
Пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі, і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустоў ядлоўцу, і прасіў смерці сабе, і сказаў: «Хопіць ужо, пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Ён з'еў і выпіў, і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога прад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў. І, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары Гарэб. Гэта Слова Божае. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Анёл Пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, не зневажайте Святого Духа Божого, яким ви запечатаны на день откупления. Усякая горыч і раздражэнне, і гнеў, і крык, і блюзнерства няхай будуць выдалены ад вас разам з усякай злосцю. Вы ж будьце адзін да аднаго лагоднымі, міласэрнымі, даруйце адзін аднаму, як і Бог у Христе дараваў вам. Дык вось наследуйце Бога, як дзеці ўмілаваныя, і паступайце ў любові, як і Христус полюбіў нас, і аддаў сябе за нас, як дар і ахвяру Богу на прыемны пах. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я хлеб жывы, які сышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Аллилуйя, аллилуйя,
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час абурыліся на Езуса юдэі за тое, што ён сказаў: «Я хлеб, які сышоў з неба», і казалі: «Ці не Езус гэта сын Юзафа, бацьку якога і маці мы ведаем, як жа ён кажа: «Я сышоў з неба»?» Езус сказаў ім у адказ: «Не абурайцеся між сабою, ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго. І я уваскрашу яго апошні дзень. У прарокаў напісана: усе будуць навучаны Богам. Кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. Гэта не значыць, што хтосьці бачыў Айца, толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я ёсць хлеб жыцця. Айцы вашы елі манну, у пустыні памерлі. А гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто есць яго, не памёр. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Это слово Пана. Умилованные в Христе, дорогие браты и сестры, давайте прислухаемся до слов Езуса сённяшняга Евангелия «Я хлеб, які сышоў з неба». На першы погляд гэтыя словы распалілі, як чуем, абурэнне сярод натоўпу юдэяў. Збольшага яны былі знаёмыя з Езусам, магчыма, некаторыя з іх памяталі яго, калі ён быў маладым хлопцам і жыў у Назарэце. Калі ж з вуснаў Езуса яны пачулі гэтыя словы, то адразу ж абурыліся, кажучы: «Ці не Езус гэта сын Юзафа, бацьку якога і маці мы ведаем? Як жа ён кажа: «Я сышоў з неба»?» Вось да чаго прыводзіць звычайная людская логіка. Як можа якісьці хлопчык з Назарэта, бацькоў якога мы ведаем і якога самога мы таксама добра ведаем, казаць такія словы: «Я хлеб жывы». Доказаў і аргументаў на гэты конт было больш, чым дастаткова. Аздараўлення хворых, выгнання злых духаў, нават уваскрашэння памерлых — усё гэта наводзіла людзей не толькі на здзіўленне, але нават на тое, каб проста паразважаць над самім сабою і над тым, кім з'яўляецца Езус. І хоць розных знакаў і цудаў, якія здзейсніў Езус, было вельмі шмат, усё ж гэта да канца не магло пераканаць людзей у яго асаблівай надзвычайнасці. Паглядзіце, нават апостолы не мелі дастатковай пэўнасці адносна таго, кім з'яўляецца Езус. Аднак, калі прыгледзецца да жыцця настаўніка з Назарэта, то ўсё здзейсненае ім наводзіла на сур'ёзныя разважанні і на пошукі Бога. Юдэі не разумелі, што хацеў ім сказаць Езус, ім не хапала веры. Ім вельмі перашкаджала звычайная чалавечая зайздрасць. І ўсё гэта стала прычынай, каб яны былі няздольныя скласці поўны вобраз таго, што казаў ім Езус. Калі б яны гэта склалі б у адзінае цэлае, магчыма, іх абурэнне не было б такім вялікім, ці наогул падобнага абурэння не было б. Або, што больш праўдападобна, юдэі не жадалі ўспрымаць усю гэтую праўду, аб якой казаў Езус. Бо з ягоных словаў вынікала, што ён з'яўляецца кімсьці большым, чым толькі чалавекам. Таму яны не маглі дазволіць, каб іх зямляк быў кімсьці большым за іх саміх. Мае дарагія, калі мы пачынаем задумвацца аб Езусе, то ў нас можа з'явіцца адна прынцыповая праблема. Мы таксама маем свае сумневы і свае непаразуменні. Праблема заключаецца ў тым, які шлях мы абярем для сваіх разважанняў, да чаго будзем праз іх імкнуцца, каб адкрыць асобу Езуса Хрыста у сваім жыцці. У асноўным магчымасцяў у нас дзве. Або пойдзем дарогай гэтага свету,
разважаючы толькі яго катэгорыямі і логікай, або заплюшчым вочы і дазволім, каб Айцец нас вёў за руку праз увесь наш жыццёвы шлях. Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец мой, які паслаў мяне, не прыцягне яго, кажа Езус. Гэты свет імкнецца пераканаць нас у тым, што Езус Христос толькі звычайны чалавек, можа больш паспяховы, здольны, больш харызматычны, чым іншыя яго сучаснікі, больш выдатны, спрытны, па-чалавечы кажучы, нават мудрэйшы, але звычайны чалавек, такі як мы з вамі. І калі мы дазволім падобнага роду спакусам пераканаць нас, то ў нашым сэрцы нараджаюцца прыкладна такія пытанні. Чаму мне трэба слухаць Езуса? Або што я магу сказаць? Што ён мне можа даць? Ці сапраўды я маю патрэбу ў Езусе? Ці варта наогул верыць яму і быць паслухмяным? Такія пытанні могуць узнікнуць, і ў нейкай ступені яны нават карысныя. Але калі мы зможам правільна на іх адказаць. Дарагія, існуе другі варыянт разважання – даверыцца Богу, які ёсць дарогай, праўдай, жыццём. Даверыцца Яго Слову, бо Божае Слова – гэта слова жыцця, а дзякуючы яму чалавек пачынае больш упэўнена крочыць шляхам спаўлення. Такі чалавек пачынае свабодна дыхаць і проста лепш жыць. Калі даверымся Богу, перастанем баяцца і непакоіцца з-за кожнай дробязі. Наш непакой згіне – гэта толькі справа часу, бо мы цалкам давяраем свой ратунак Богу. Дарагія браты і сёстры, перад намі, як чуем, две дарогі. Мы ведаем, куды яны вядуць, куды вядзе дарога без Бога, а куды Божая сцяжынка. Галоўнае нам наш свядомы выбар, каб пасля не мець сумневаў або прэтэнзій адносна нашай будучыні. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці, хлеб гэты будзе жыць вечна. Дарагія, няхай гэтыя словы, якія прагучалі з вуснаў Езуса сённяшнім Евангеліі, дапамогуць нам выразна бачыць той шлях, на якім ён нас запрашае. І што вельмі важна, каб мы верна крочылі гэтаму збаўчаму шляху разам з Христом усё наше жыццё. Амен. Пакліканыя Панам, як каралеўскае святарства, святы люд і народ, ім набыты, просім усемагутнага Бога быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку Хроста, таксама да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрэшчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала яго усыноўленым дзіцём і было яму мілым. Цябе просім. Молімся да Пана, каб адроджанае з вады і Духа Святога яно заўсёды жыло ў гэтым духу і было для людзей прыкладам новага жыцця. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно магло пераадолець подступы злога духа і грахоўныя спакусы. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно любіла Бога ўсім сэрцам, усёй душою, усім розумам і з усіх сілаў сваіх, а бліжняга свайго, як сябе самога. Цябе просім. Молімся да Пана, каб мы тут прысутныя давалі гэтаму дзіцяці сведчанне сваёй веры. Цябе просім. Молімся за памерлага Яна Рублеўскага ў першую гадавіну пасля смерці, каб Бог адарыў яго жыццём вечным. Цябе просім. Молімся як падзяка Пану Богу і Маці Божай за пражытае 35 гадоў жыцця Антонія Сокала з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апекі Маці Божай, ласцы здароўя, патрэбных лас для яго, таксама для ўсёй яго сям'і. Цябе просім. Молімся да Пана, каб у жыцці кожнага хрысціяніна заўсёды і ўсюды быў бачны знак крыжа, прыняты ў святым хросце. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле,
Святая София, усе святые Божие, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы, месцам пребывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны дарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Праз таямніцу гэтай асвячанай вады, найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруліла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Божа, праз Духа Тваёй любові, якога ўліў у наше сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Хрыста Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Праз таямніцу гэтай свячанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Сафіі, якую ў веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае Вамі дзіця, атрымае як дар Божу любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адраджыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіцё. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Сафія прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? София, я Тебя хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу. Усемагутны Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашае Цябе хрымасмам збаўлення, каб Ты, далучаная да Яго народа, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае.
Софія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогай слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанае ў жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Маці, бяры свечку да хросту. І цяпер. А цяпер бацькі і хросныя разам трымаюцца. Вам, бацькі хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваша дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Цяпер можна і пагасіць. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усімогутний. Пане наш Боже, прийми ласкаво дари, які Ти сам уділив костьолу, і своєю моцею перемяни їх у сакрамент, який дає нам збавлення праз Христа Пана нашого. Пан з вами, угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды, усюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усімагутны, Вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняю Духа Святога дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы.
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Чай смерць Твою, Пане Езу, знаем Твоего воскресения, читаем Твоего прыйсця ў хвалі. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Ёзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, от нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и моць и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде с вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягонную. Пане, я не варты, а ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
сердце мое. Ты ведаешь думки, с якими непросто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Ты ведаешь сердце мое. Ты ведаешь думки, с якими непросто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Мои пальцы, они любили дотыки. Меня будили твои очи, мною захоплялись твои усы, мне так усмехались. Молимся. Боже наш Отче, нехай уділу Святої Комунії дасть нам збавлення і умацує нас у світлі Твоєї правди, праз Христа Пана нашого. Пані Єзу, праз заступництва Марії, Маті Твоєї, яка і народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам гэтому дитяті розвизначив. Амин. Парафіяльныя аб'явы. Сёння мы перажываем 19-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі. У аўторак нараджэння Найсвяцейшай Паны Марыі, у сераду Маці Божай Чэнстахоўскай, у чацверг о 18 гадзіне каралевы веравызнаўцаў, у пятніцу Маці Христовай, у суботу звеставанне Пана і ў нядзелю на 18 гадзіну Маці Божай Тройчы Цудоўнай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 14 жніўня свята святога Максіміліяна Марыі Кольба, святара і мучаніка, апекуна д'яцэзіі, дзень малітвы за вязняў, канцлагераў і турмаў, якія далі сваё жыццё за веру і сваіх блізкіх. 15 жніўня ў чацверг урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Паны Марыі, асвячэнне кветак, зёлак, збожжа і гародніны адбудзецца падчас кожнай святой імшы. Святыя імшы ў гэты дзень будуць у 9, 11, 13 і 18:30. А гадзіне 16:00 святой імшы не будзе. У парафіі на раёне індустрыяльны ЖБІ фэст. 18 жніўня наступная нядзеля, дзень малітваў падзякі за жніво. Нагадваем, што ў нашай парафіі працягваецца душпастырская дабрачынная акцыя дапамогі дзецям з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў, якія маюць цяжкасці пры падрыхтоўцы дзяцей да навучальнага года. У школу з Божым благаслаўлення і людской дабрынёй. Кожная школьная прылада, перададзеная вамі для дзяцей, дапаможа дзецям пачаць новы навучальны год з усмешкай і радасцю. Гэтыя рэчы можна прыносіць у касцёл і складваць у вялікі кошык каля алтара Маці Божай Вастрабрамскай. У днях з 19 по 25 жніўня пры нашай парафіі для дзетак адбудзецца адпачынак пры парафіі «Канікулы з Богам». Больш падрабязны план дня будзе вывешаны пазней.
Сардэчна запрашаем дзетак на гэты адпачынак. Таксама інфармацыя пра паход. Заўтра мы ўжо выязджаем у паход, таму сёння пасля вечерняй святой імшы адбудзецца арганізацыйная сустрэча 7:30. У наступную пятніцу у Браславе адбудзецца урачыстасць, таму пані Бажэна Пудзіноўская прасіла пераказаць такую інфармацыю, што хто б жадаў паехаць на гэтай урачыстасці, можна звярнуцца да яе, запісацца, арганізуюць аўтобус, каб паехаць на урачыстасць Маці Божай Браслаўскай валадаркі азёраў. Таксама на гэтай нядзелі добрая навіна у нашай парафіі. У Гродзенскай семінарыі адбыўся уступны экзамен, і два хлапцы, два нашы міністранты здалі добры экзамен, паступілі ў семінарыю. Усяго прынялі 10 кандыдатаў, якія будуць рыхтавацца да святарства. З нашай парафіі гэта ўжо клерык Нікіта Страчынскі, клерык Ярослав Павлович. Атулім іх сваімі малітвамі, каб яны вытрывалі на гэтым шляху, добра перажылі час фармацыі і добра падрыхтаваліся да святарства. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі на ўпрыгожванне нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзі. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. І на тыдзень працы, адпачынку з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокою Христа. Ти, Господь мой, так було завсюди. Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що скарає всі народи, несу Твою я перемогістя. Ти, Господь мой, так було завсюди. Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що скарає всі народи, несу Твою я перемогістя. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим життям служить, и опишу Твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе всем сердцем вывышать, и опишу Твою хвалу всему сусвету. Ти, Господь мой, так було завсюди. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.